Лукашенко не можа ўдзельнічаць у гэтых перамовах ні ў якай форме. Але галоўнае, што з чым я магу пагадзіцца, то што Беларусь павінна ўдзельнічаць у гэтых перамовах як суб'ект. Але там не павінна быць Александра Лукашэнкі, бо галоўны нацыянальны інтарэс Беларусі гэта тое, каб акрамя таго, што яна ўдзельнічала ў гэтых перамовах, была як суб'ектам, як дзяржава, тут каб там не было чалавека, які фактычна знішчае незалежнасць нашай краіны, здае нашу краіну Расійскай Федэрацыі. Там можа быць прадстаўнік, напрыклад, рэжыму, напрыклад, Максім Жажанкоў, там можа быць нават быць Сергіенка, але таксама павінна быць і прадстаўніцтва дэмакратычных сілаў. Гэта будзе сведчыць пра тое, што вось суб'ектнасць беларускага грамадства, нават яго розных плыняў, яна будзе прадстаўлена. А калі гэта замяняць Лукашэнкам, гэта фактычна пагаджацца з тэзай, што Лукашенка гэта Беларусь, ці Лукашенка гэта гарант незалежнасці. З такой тэзай пагадзіцца я не магу. Гэта прыгожая ідэя, павінны быць прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, але той жа афіцыйны Менск ці Расія, ці хто там будзе ўдзельнічаць, кажуць, а хто яны такія? Яны прадстаўнікі часткі беларускага грамадства даволі вялікай. Яны гэта прадэманстравалі, гэтая частка беларускага грамадства прадэманстравала сваю суб'ектнасць у 20-м годзе, і па сутнасці гэтая частка грамадства нікуды не дзелася, нават не гледзячы на тое, што частку з яе спрабавалі выціснуць з краіны. Гэта па-першае. Па-другое, не Маскве вырашаць. Я думаю, што заходнія краіны таксама могуць ставіць нейкія ўмовы удзелу ў гэтых перамовах з боку Беларусі не толькі прадстаўнікоў рэжыму, а дэмакратычнай супольнасці, ці хаця ж бы інтарэсы беларускага грамадства рэтрансляваць на гэтых перамовах. Гэта праграма мінімум, як кажуць, але праграма максімум, каб там прысутнічалі прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці. Безумоўна, Лукашенка хоча, каб гэтыя перамовы мірныя адбыліся не проста з яго ўдзелам, а лепш за ўсё, каб яны адбыліся ў Мінску. Паўтарыць сцэнар Мінск-3 зрабіць дзеля таго, каб фактычна забяспечыць такую умацаванне сваёй суб'ектнасці. Зразумела, што гэта складана будзе забяспечыць, але так ці інакш, як праграма максімум для рэжыму, я думаю, што гэта разглядаецца. Тым больш, што мы бачым некаторыя крокі, якія сведчаць пра тое, што Украіна ў нейкай ступені не так радыкальна ставіцца да Лукашэнкі. Гэта, напрыклад, на тэрыторыі Беларусі абмен ваеннапалоннымі, заявы Лукашэнкі пра кантакты з украінскім бокам, якія ўжо досыць працяглыя. Гэта ўсё сведчыць пра тое, што яны спрабуюць усё ж такі прадэманстраваць Украіне, што яны не класічны суагрэсар, а што вось так адбылося. Кіева такія ж заявы былі адпаведныя. Вось. Таму гэта сведчыць пра тое, што, магчыма, Украіна можа заняць тут такі бок, які можа пагадзіцца ў нейкай ступені, чтобы гэтыя перамовы былі з Мінскам. Але мы вельмі добра разумеем, што вось такая гульня з дыктатарам заўсёды яна вядзе да больш горшых наступстваў, таму што Украіна, калі і займала прынцыповую пазіцыю, але не вельмі моцна ціснула на Лукашэнку ў 2020-2021 годзе, мы ведаем, што адбылося агрэсія з тэрыторыі Беларусі, хаця за некалькі тыдняў да гэтага Лукашенка казаў, што толькі там на трактарах паедуць з тэрыторыі Беларусі ва Ўкраіну. Што тычыцца дэмакратычных сілаў, адным з галоўных дасягненняў рэвалюцыі 20-го года гэта вось умацаванне міжнароднай суб'ектнасці дэмакратычных сілаў і непрызнанне вялікай колькасцю еўрапейскіх краінаў Александра Лукашэнкі. І вось гэта тое, што аднім з бакоў гэтых перамоваў, безумоўна, будзе Еўрапейскі Саюз і шмат еўрапейскіх краінаў. І вось яны прызнаюць у якасці прадстаўнікоў беларускага грамадства не Александра Лукашэнко, а дэмакратычныя сілы Беларусі. І вось яны менавіта могуць умацоўваць пазіцыі дэмакратычных сілаў для ўдзелу іх у гэтых перамовах. На жаль, гэта не Украіна. Украіна зрабіла іншы выбар. Можна зразумець, можна дыскутаваць, чаму так адбылося, гэта можна зразумець, але галоўныя саюзнікі ў гэтым кантэксце гэта еўрапейскія краіны для дэмакратычных сілаў. І вось тут мы бачым некаторыя поспехі дэмакратычных сілаў. Гэта і стратэгічны дыялог з Злучанымі Штатамі Амерыкі, і кантактная група з Еўрапейскім Саюзам, там няма прадстаўнікоў рэжыму. Але, Артём, для чаго, па-вашаму, Лукашэнку гэтыя патэнцыйны ўдзел у гэтых перамовах? Гэта чыста яго эмацыйнае. Тады памятаеце, як ён выражаўся на сілкаву Меркелі, тады яму ўжо была эта перамога. А зараз ён хоча это чыста для сваіх персанальных амбіцый, ці ўсё-такі ёсць тут стратэгічны інтарэс ягонай улады і шырэй афіцыйнага рэжыму? Безумоўна, гэта стратэгічны інтарэс ягонай улады. То бок усё, што адбываецца ў дачыненні да Беларусі, сыходзіць з кантэксту таго, ці трымае ўладу Лукашэнка ў нашай краіне. То бок яго ўнутраная легітымізацыя яна не адбываецца,
ён гэта вельмі добра разумее, працягваюцца рэпрэсіі, спрабуе гуляць, але пры гэтым ён разумее, што без унутранай легітымізацыі не можа быць і знешняй легітымізацыі. І вось такім іскусственным чынам ён спрабуе атрымаць вось гэтую знешнюю легітымізацыю, прыняць удзел у перамовах, дзе ўсе будуць вымушаны з ім размаўляць, будуць вымушаны паціскаць ему руку, а гэта фактычна прызнанне. То бок галоўная яго мэта гэта захаваць сваю ўладу любым чынам і яшчэ больш легітымізавацца такім чынам, каб праводзіць любую палітыку, якую ён хоча, і знешнюю, і ўнутраную.